Лукашенко рыхтуе Беларусь да вайны, КДБ расказвае пра масавыя брутальныя затрыманні, а простая беларуска судзіцца з Міністэрствам абароны Расіі. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко адмяняе санкцыі і кажа, што Беларусь рыхтуецца да вайны. Роўна праз тыдзень Александр Лукашенко зноў прыехаў на Гродзеншчыну, але на гэты раз непасрэдна ў абласны цэнтр. Свой візіт ён пачаў з пытання памочніку Юрыю Караеву. Тут нагадаем, што тыдзень таму Лукашенку настолькі абурылі камяні на палях, што ён стаў пагражаць сваім набліжаным турмой, пасля чаго бюджэтнікаў, студэнтаў і вайскоўцаў сагналі гэтыя камяні збіраць. Але, мяркуючы па словах Караева, нават такога адмінрэсурсу не хапіла, каб прыбраць усё. Галоўным мерапрыемствам сённяшняга візіту стала наведванне будаўніцтва бальніцы, дзе Лукашенко заклаў капсулу з пафасным пасланнем нашчадкам. Маўляў, планета палае, а ў Беларусі будуюць дзіцячыя садкі і бальніцы. Міністру здароўя Александру Хаджаеву, які таксама прысутнічаў на мерапрыемстве, Лукашенко даручыў стварыць народную даступную медыцыну і навесці ў сферы парадак. Па словах Лукашэнкі, ніякага дэфіцыту кадраў у Беларусі няма, а каб зарабляць больш, дактарам просто трэба працаваць суткамі. У нас всего хватает. Только у нас некоторые категории, в том числе врачи, хотят работать как у нас, а жить как на Западе и получать большие деньги, как в Америке, еще где-то. Так они сутками работают, особенно молодежь. Это я знаю точно. Сутками работают, ну и они и зарабатывают. А у нас там 1,5 человека не хватает, катастрофа. Какая катастрофа? Пусть врачи работают, те, которые работают и зарабатывают. И я потом тебе один на один скажу, сколько зарабатывают в лучших клиниках. Нет, я могу сказать сейчас без фамилии. До 10 тысяч рублей зарабатывают врачи. 8-10 президентская зарплата. Где хотят работать, там они и зарабатывают. Акрамя таго, Лукашенко заявіў прысутным медыкам, што забараніў чыноўнікам скардзіцца на санкцыі, па сутнасці адмяніўшы іх для набліжаных. Правительству чиновникам запретил говорить о санкциях. Я исходил из простой логики, сегодня могу сказать. Если начальнику, чиновнику, директору предприятия дай возможность отвертеться от того, чтобы напрягаться и работать, он этим воспользуется. Поэтому я сразу сказал, санкций нет, забудьте, для вас санкций нет. Ну і, канешне, недалёка ад граніцы з Польшчай Лукашенко не змог не звярнуцца да кіраўнікоў суседніх краін. Іх ён абвінаваціў у павышэнні расходаў на мілітарызацыю і адмежаванні ад Беларусі. Таксама ў чарговы раз было сказана, што Беларусь не хоча ваяваць, але ў той жа час Лукашенко шчыра прызнаўся, што краіна да вайны рыхтуецца, але робіць гэта міралюбіва, у адрозненні ад краін-суседак. Никому не верьте, что мы хотим воевать. Мы готовимся к войне, я же об этом говорю откровенно. Хочешь мира, готовься к войне, не я придумал. Это очень правильно сказано. Если оттуда кто-то подвывает и нас критикует, знаете, мы делаем правильно. Если там нас начнут хвалить, беда. Сталі вядомыя падрабязнасці студзеньскага хапуна ў Драгічыне. На тэлеканале АНТ выйшаў чарговы прапагандысцкі фільм, у якім расказалі пра затрыманне 12 жыхароў раёна, што гранічыць з Украінай. Іх абвінавачваюць у працы на украінскія спецслужбы. Затрыманыя, большасць з якіх з'яўляецца кантрабандыстамі, нібыта збіралі выбухоўку і рабілі тайнікі на тэрыторыі Беларусі. Хапун ладзіў КДБ, і некаторых людзей бралі проста сем'ямі, і мужа, і жонку. Акрамя таго, у сюжэце паказалі былога нафтанаўца з Наваполацка Сергея Ерамеева, якога вінавацяць у падрыве 30 лістапада мінулага года 2 цягнікоў на Байкала-Амурскай магістралі ў расійскай Буратіі. Яго прывезлі ў Беларусь для следчых эксперыментаў. Сцвярджаецца, што гэта ён забіраў выбухоўку з тайнікоў, якія рабілі затрыманыя ў Драгічынскім раёне. Пасля Ерамеев нібыта адвёз яе ў свой гараж у Наваполацку і па інструкцыі сабраў выбуховую прыладу. Прычым у відэа асабліва падкрэсліваецца, што людзей затрымлівалі вельмі брутальна. Аднаму з іх, Дмітрую Капузу, прастрэлілі нагу. У сюжэце ён абапіраецца на кіёк. Па версіі прапаганды, героі сюжэта былі агентамі службы бяспекі Украіны і атрымлівалі за гэта грашовыя ўзнагароджанні. Але ніякіх доказаў гэтаму ў відэа не прыводзіцца. На затрыманых завялі справу па артыкуле акт тэрарызму ў складзе групы. Для мужчын па гэтым артыкуле максімальная мера — смяротнае пакаранне.
А беларуска судзіцца з пскоўскімі дэсантнікамі і міністэрствам абароны Расіі. Выданне «Флагшток» звярнула ўвагу на вельмі незвычайную справу ў Гомельскім абласным судзе. Там разглядаюць апеляцыю па грамадзянскім працэсе, адказчыкамі па якім пазначаныя расійскія дэсантна-штурмавыя полк і дывізія, а таксама міністэрства абароны. Беларуская заяўніца спрабуе дабіцца ў судзе кампенсацыі маральнай шкоды. Пра сутнасць справы пакуль нічога не вядома, але гаворка ідзе пра дэсантнікаў тых самых вайсковых часцей, якія штурмавалі Украіну з тэрыторыі Беларусі 2 гады таму. Знаходжанне расійскіх войскаў у 22 годзе прывяло да павелічэння колькасці ДТЗ і злачынстваў на тэрыторыі Беларусі. Верагодна, што гэты суд з'яўляецца такім сведчаннем. Паралельна з ваяўнічымі заявамі Лукашэнкі ў Беларусі працягваюцца вайсковыя вучэнні. Ад сёння яны пачаліся адразу ў 4 рэгіёнах краіны. У Рагачоўскім, Кармянскім і Воранаўскім раёнах вайскоўцы сіламі тэрабароны адпрацоўваюць ахову і абарону аб'ектаў, а таксама трэніруюць дзеянні падчас ваеннага становішча. Тут вучэнні будуць доўжыцца 3 дні, а вось у Вілейскім раёне аналагічныя мерапрыемствы будуць доўжыцца на 3 тыдні даўжэй. Там збор з вайсковаабавязанымі працягнецца ажно да 26 красавіка. У Баранавічах прайшоў судовы канвеер. Аднаму з удзельнікаў пратэстаў прысудзілі 25 гадоў асаблівага рэжыму. Днямі ў раённым цэнтры Брэшчыны прайшоў палітычны суд адразу над 17 жыхарамі горада. 8 абвінавачаным прысудзілі ад 1 да 3 гадоў калоніі за падзеі жніўня 2020 года, але адзін прысуд вылучаецца выключнай жорсткасцю. 41-гадовы Аляксандр Лявончык доўгі час працаваў майстрам па дахах у Расіі. Таксама у мужчыны ёсць непаўналетняе дзіця. Ён 11 разоў быў судзімы у тым ліку за забойства. Згодна з апошнім прысудам, Лявончык з 10 па 11 жніўня 2020 года удзельнічаў у пратэстах у Баранавічах, чым груба парушыў грамадскі парадак. Яго не затрымлівалі за ўдзел у дэманстрацыях, але ў канцы 2021 года асудзілі за новае забойства, здзейсненае з асаблівай жорсткасцю. Лявончык атрымаў за гэта 23 гады. Цяпер сілавікі ідэнтыфікавалі яго як і ўдзельніка пратэстаў. На новым працэсе Лявончыку прысудзілі яшчэ 3 гады зняволення, але з улікам частковага паглынання тэрмінаў атрымалася 25 гадоў асаблівага рэжыму. Беларуская прапагандыстка расказала, як пацярпела ад раптоўных санкцый. У канцы сакавіка Еўрасаюз увёў санкцыі супраць авіякампаніі Southwind Airlines, якая лятала з Беларусі ў Турцыю праз тэрыторыю ЕС. Гэтае рашэнне патлумачылі сувязямі авіякампаніі з Расійскай Федэрацыі. За нечаканых абмежаванняў усе палёты па маршруце Мінск-Стамбул былі тэрмінова адмененыя. З гэтым сутыкнулася і тэлевядучая АНТ Кацярына Цішкевіч, якая не змагла вылецець у беларускую сталіцу. Цішкевіч прысвяціла непрыемнай сітуацыі сторыс у інстаграме. У ім прапагандыстка напісала, што яе дарога са Стамбула ў Мінск заняла 2 сутак і што яна, дзякуючы санкцыям, цяпер ведае, як можна падарожнічаць 8 дзён па цане 6. Кацярына Цішкевіч 12 гадоў працуе на АНТ. Таксама яна ўзначальвае аддзел вядучых інфармацыйна-аналітычных праграм і вядзе многія праўладныя мерапрыемствы. Але, як бачым, нягледзячы на погляды і месца працы, адпачываць прапагандыстка ездзіць не на курорты Расіі ці ў беларускія санаторыі, а ў цёплую Турцыю. Правінцыйныя міліцыянты прыдумалі, як бясплатна прыбіраць тэрыторыю Рауз. У Дрыбіне ў аддзеле міліцыі сабралі жыхароў пасёлка, якія маюць судзімасці, нідзе не працуюць і стаяць на ўліку ў нарколага. Гэтым людзям прапанавалі варыянт працаўладкавання і расказалі, што кепска парушаць закон і здзяйсняць злачынствы. Пасля мерапрыемства запрошаных прымусілі прыбраць тэрыторыю дрыбінскага Рауз. У раённай газеце гэта назвалі грамадска-карыснай працай. А ў Рэчыцы праз аўкцыён спрабуюць прадаць былы міліцэйскі ізалятар. Будынак ічу ідзе ў адным лоце разам з былой крымінальнай лабараторыяй. І ўсё гэта мясцовая жыллёва-камунальная гаспадарка хоча прадаць за невялікія грошы. Стартавы кошт усяго 480 рублёў. У апісанні будынка ізалятара гаворыцца, што ён мае 2 ганкі, дворык для шпацыраў і агароджу. Але адзін нюанс, што ўсім гэтым ніхто даўно не карыстаўся. Новым гаспадарам прапануюць у будынках займацца бізнесам ці знесці іх, пабудаваўшы на іх месцы штосьці новае.
Адстаўка ў беларускай апазіцыі. Аляксандр Азараў сышоў з аб'яднанага пераходнага кабінета. Да жніўня мінулага года ён займаў пасаду прадстаўніка па аднаўленні законнасці і правапарадку, але каардынацыйная рада не ўхваліла ягоную справаздачу, і Святлана Ціханаўская прыняла рашэнне вызваліць Азарава ад пасады. Але кіраўнік байпола працягваў працаваць у кабінеце каардынатарам па плане «Перамога». Цяпер Азараў разам з паплечнікамі збіраецца браць удзел у выбарах у каардынацыйную раду, таму ён абвясціў пра канчатковы сыход з аб'яднанага пераходнага кабінета. Кветкі для Навальнага прывялі беларускага палітыка за краты. Дмітрый Кучук да мінулага года быў старшынём беларускай партыі «Зялёныя». Летась улады партыю ліквідавалі, але Кучук эміграваць не стаў. Ён не толькі застаўся ў Беларусі, але і праяўляў пэўную актыўнасць. Скончылася гэта чакана кепска. 16 лютага, у дзень смерці Аляксея Навальнага, Кучук прыйшоў з кветкамі да расійскага пасольства ў Мінску. Яго затрымалі, пасля чаго двойчы адпраўлялі на суткі. На волю ён так і не выйшаў. У выніку на Кучука завялі крымінальную справу па народным 342 артыкуле, а гэта удзел у акцыях, што груба парушаюць грамадскі парадак. Дмітрый Кучук стаў 7-м лідарам беларускай партыі, які апынуўся за кратамі. А ў Полацку затрымалі 2 высокапастаўленых чыноўнікаў. Пракуратура Віцебскай вобласці распачала крымінальную справу супраць 2 гендырэктараў полацкага прадпрыемства перапрацоўчай прамысловасці. Іх вінавацяць у службовай нядбайнасці, якая прывяла да вялікай шкоды дзяржаўнай маёмасці. Згодна з матэрыяламі справы, чыноўнікі ведалі, што ў іх на складах ляжыць сухая сыроватка, у якой сыходзіць тэрмін прыдатнасці, але нічога не зрабілі, каб яе своечасова рэалізаваць ці перапрацаваць. Таксама іх вінавацяць у тым, што яны не выканалі абавязкі па пастаўках малочнай прадукцыі пры наяўнасці папярэдняй аплаты. Цяпер затрыманым пагражае да 6 гадоў турмы. У Брэсце супрацоўнікі МНС зладзілі цэлую аперацыю па выратаванні ката. Жывёла захрасла паміж бетоннымі плітамі жылога дома. Гаспадары выклікалі ратавальнікаў, якія пры дапамозе спецыяльных інструментаў дасталі пухнатага. Ён не пацярпеў, калі, канешне, не улічваць стрэс. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.